Гісторыя гэтага рамяства налічвае не 1000 гадоў. Саломапляценне бярэ свой пачатак ад старажытных абрадаў, якія звязаны з культам саломы і хлеба. Нашы продкі верылі ў боскую сілу збожжа, яго здольнасць захоўваць у сабе жывародзячую сілу прыроды. Лічылася, што яна велікадушна аддае яе не толькі сцёблам і каласам ураджаю, але ўсім, хто так ці інакш датыкаецца да іх. Рамяство саломапляцення не толькі не знікла ў сучаснай Беларусі, а наадварот перажывае сапраўдны рэнесанс. На нашей выставке представлены работы из фондов Краеведческого музея. Авторы этих работ знаменитые соломоплетельщицы. Это Гаврилюк Вера Ильинична, Пивоварова Юлия Викторовна, Шацкая Галина Генриховна. Это знаменитые мастера Центра дополнительного образования детей и молодежи города Бреста. И еще у нас есть работы из Каменецкого дома культуры. Даўно не сакрэт, што беларуская саломка не проста вядомы выраз, а ўжо нацыянальны брэнд. Простыя сцяблінкі з лакавых, здавалася, такога немудрагелістага матэрыялу у руках сучасных майстрых ператвараюцца ў сапраўдныя залатыя шэдэўры. Як іх зрабіць, ведаюць у студыі «Каласок». Менавіта гэтае аб'яднанне прадставіла на выставе ў краязнаўчым музеі вялікі пласт кампазіцый, выкананых у самых розных тэхніках – аплікацыі, інкрустацыі, саламянай скульптуры і не толькі. Очень рада даже, что сюда нас пригласили на эту выставку, чтобы показать наше народное творчество. И здесь вот можно увидеть и соломенные пауки, тоже много, не все, конечно же, но сделанные нашими руками детей, ну и со мной вместе. Вот картин много разных в аппликации с соломкой, инкрустации, шкатулочки есть, и плетеные разные вещи, изделия, и по старинному плетению, спиральное плетение, вот такие горшочки мы тоже вот плели, и периодически так где-то проплетаем. И чисто декоративное плетение соломки, разные вазочки, корзинки, цветы. Наведаць выставу «Саламянае золата Беларусі» можна до 9 снежня ў Брэсцкім абласным краязнаўчым музеі. Анастасія Секунд, Іграна Капян, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».